Лукашенко ўсё ж таки знайшоўся. Тихановская сустрэлася з Зеленскім, а ў Расіі падаюць з нябёсаў ваенныя самалёты і верталёты. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і галоўныя падзеі выхадных і панядзелка. Пытанне, якое найбольш цікавіла ў гэтыя дні ўсіх беларусаў, дзе ж Лукашенко і што з ім здарылася. Апошні раз ён з'яўляўся ў публічнай прасторы 9 мая, а сёння на хвілінушку ўжо 15. На выхадных лукашэнкаўцы святкавалі дзень сцяга, герба і гімна. Але на цырымоніі Лукашэнкі не было. Віншаванне ад яго імя зачытаў прэм'ер-міністр Галоўчынка. Дзіўнымі былі і паводзіны лукашэнкаўскай прэс-службы, якая упарта маўчала. Здавалася б, ну што тут такога? Дайце хоць кароткае паведамленне пра прастуду ці што там у яго яшчэ. Але ж не, цішыня. Факт хваробы быў ужо настолькі відавочны, што маўчанне толькі нагнятала чуткі. Так расійскі дэпутат Затулін паведаміў, што нібыта мае інфармацыю аб тым, што Лукашенко сапраўды хварэе, але гэта не ковід. Дэпутат пахваліўся, што ведае дыягназ, але агучваць яго не будзе. Праўда, адкуль у яго такія звесткі, Затулін не ўдакладніў. А канал «Матолька памагі» сцвярджаў, увечары суботы картэж Александра Лукашэнкі 2 гадзіны знаходзіўся ў прэзідэнцкай спецбальніцы ў Ждановічах пад Мінскам. У выніку стала зразумела, што калі чакаць яшчэ далей, то людзі пачнуць дадумваць самыя радыкальныя версіі. І вось сёння Лукашэнку ўсё ж паказалі. Калі верыць яго прэс-службе, Лукашенко прыехаў у цэнтральны камандны пункт ваенна-паветраных войскаў і войскаў СПА. Пра стан яго здароўя так і не сказалі ані слова. Але на фота звяртае на сябе ўвагу шчыльна перабінтаваная рука Лукашэнкі. Нагадаем, на парадзе ў Маскве ён таксама быў забінтаванай рукой. Толькі тады была правая, а сёння чамусьці левая. Я так понимаю, это режим реального времени? Мы очень часто обсуждаем вопросы безопасности нашего государства, особенно в воздушном пространстве. Ну, как я вижу, сейчас обстановка у нас не критическая, но, тем не менее, факторы настораживающие. Дарэчы, тэма здароўя Лукашэнкі цікавіць не толькі беларусаў. Выказаўся нават і Алексей Арастович, былы дарадца офіса прэзідэнта Украіны. У стрыме з Маркам Фегіным ён заявіў, што нават калі Лукашенко памрэ, акупаваць Беларусь сілай у Пуціна не атрымаецца, бо проста няма войскаў. А паставіць на чале Беларусі чыста маскоўскага чалавека таксама не выйдзе. Хутчэй, наоборот. Я считаю, что даже если помрет, это особо ни к чему не приведет. И наоборот, содержит в себе возможность для очень сильной контр-игры белорусской. Весь клан Лукашенко будет снесен. Правильно, в том или ином варианте. Придут какие-то политики. Эти политики не могут быть компромиссными, потому что силой Беларуси сейчас власть не навяжешь. Чисто московского ставленника там не будет в условиях, которые там сложились. И поэтому есть неплохой шанс на то, что во власть попадут люди с другой точки зрения относительно Москвы и с другой точки зрения отношений с Украиной и точно не заинтересованные в войне. Дарэчы, у гонар свайго чырвона-зялёнага сцяга лукашэнкаўцы адкрылі на гары Дзяржынскай архітэктурны знак пад назвай «Сцяг радзімы». Выглядае ён вось так і мае нават надпіс на беларускай мове. Вось толькі там у 5 словах 2 памылкі. Бо па-беларуску казаць вышэйшая кропка нельга. Правільна будзе сказаць найвышэйшы пункт. Калі гаворка ідзе пра нейкае месца, казаць кропка нельга. Гэта памылка. Але ж, каго тое цікавіць. Нарэшце адбылася першая сустрэча Святланы Ціхановскай з Уладзімірам Зяленскім. Прэзідэнт Украіны гэтымі днямі здзяйсняе вялікую паездку па Еўропе. Італія, Ватыкан, Германія, Францыя і Великабрытанія. Ён сустракаўся з кіраўнікамі дзяржаў і нават з папам рымскім. Падчас такога турнэ Зяленскі завітаў у нямецкі Аахен, каб атрымаць прэмію Карла Вялікага. Гэта прэстыжная ўзнагарода, якую даюць за ўклад у аб'яднанне Еўропы. На цырымоніі была і Святлана Ціхановская. Яна атрымлівала тую ж самую прэмію летась разам з Марыяй Калеснікавай і Веранікай Цапкала. Ціхановская і Зяленскі паціснулі рукі і абмяняліся усмешкамі. Дарэчы, у апошнія дні змянілася і рыторыка Зяленскага ў дачыненні да беларусаў. Раней афіцыйны Кіеў стараўся ані словам, ані рухам не злаваць Лукашэнку. А год таму Зяленскі увогуле казаў, што калі Украіна зможа скончыць вайну і ад гэтага Лукашенка застанецца гаспадаром у Беларусі,
то і на здароўе. Не нашы праблемы. Цяпер жа у інтэрв'ю італьянскім журналістам Зяленскі падкрэсліў: Беларусь – гэта не Расія. Ён адзначыў, што большасць беларусаў супраць вайны і спачуваюць Украіне, а ўнутры Беларусі цяпер ідзе свая вайна за незалежнасць і свабоду. Важная міжнародная падзея выхадных – прэзідэнцкія выбары ў Турцыі. Галоўных кандыдатаў там два. Гэта прэзідэнт краіны Раджэп Таіп Эрдаган і апазіцыянер Кемаль Кылычдароглу. Эрдаган набраў больш галасоў, але абодва не змаглі перасекчы бар'ер у 50%. Таму цяпер у Турцыі адбудзецца другі тур прэзідэнцкіх выбараў. Розніца паміж двумя кандыдатамі такая. Эрдаган – кансерватар і прыхільнік пашырэння прэзідэнцкіх паўнамоцтваў, а Кылычдароглу бачыць сваёй галоўнай задачай дэмакратызацыю краіны і вяртанне Турцыі да парламенцкай формы кіравання. Пры гэтым Эрдаган – фігура зручная і для Расіі, і для Захаду. Яго нельга назваць дэмакратам, што адлюстроўваецца як глобальна, так нават і ў дэталях. У сам дзень выбараў Эрдаган проста раздаваў грошы дзецям. Ну, а чаму не? Дзеці не лічацца выбаршчыкамі, таму гэта не парушэнне заканадаўства. Але пры ім Турцыя грае ролю своеасаблівага пасярэдніка паміж Еўропай, Украінай і Расіяй. У Стамбуле праходзілі перамовы прадстаўнікоў Масквы і Кіева пасля пачатку вайны. Там жа падпісывалі дакумент аб так званым зернавым пагадненні, аб стварэнні калідораў у Чорным моры для вывазу збожжа з Украіны. Што ж чакаць ад Кылычдароглу ў дачыненні да вайны? Дакладна сказаць пакуль цяжка. Другі тур выбараў пройдзе ўжо 28 мая. А ў Расіі зноў не ўсё ў парадку. 13 мая ў Бранскай вобласці разбіліся аж 2 самалёты і 2 верталёты за адзін дзень. Гэта знішчальнік Су-35, бамбавік Су-34 і 2 верталёты Мі-8. Фактычна, гэта цэлая авіягрупа ваенна-касмічных сіл Расіі, і здарэнне надзвычайнае. Усе экіпажы загінулі. Адразу з'явілася версія пра ўкраінскіх дыверсантаў, а пазней пра выпадковы удар ад сваіх жа. Маўляў, спрацавала расійская супрацьпаветраная абарона. Афіцыйна надзвычайны выпадак расійскія ўлады пакуль так і не пракаментавалі. Вера Палякова, актрыса і ўдава Владзіміра Макея, былога міністра замежных спраў, дала вялікае інтэрв'ю парталу Белта. У ім Палякова расказала пра сваю працу ў тэатры юнага гледача, якім кіруе з вясны 22-го года. Першае, што зрабіла Палякова, гэта пачала пераводзіць спектаклі з беларускай мовы на рускую. Цяпер яна расказала, чаму. Па словах Паляковай, з эканамічнага пункту гледжання трэба, каб палова рэпертуара ішла на рускай. Таксама нібыта і ёй, і ў Мінкульт шмат пішуць людзі. Маўляў, што ж так мала спектакляў на рускай мове? І яшчэ адзін аргумент на карысць русіфікацыі ад Веры Паляковай. Цытата. «Так палітычна склалася, што Расійская Федэрацыя наш асноўны партнёр. І ў летні турыстычны сезон у сталіцу прыедзе велізарная колькасць расейцаў. Я хачу, каб яны таксама прыходзілі да нас з дзецьмі. А для гэтага спектаклі павінны ісці і на рускай мове». Канец цытаты. А жыхар Віцебска так не любіў свайго суседа, што прыдумаў арыгінальны спосаб, як таму нашкодзіць. Ён пазваніў у міліцыю і заявіў, што сусед яго згвалтаваў. Калі ж сілавікі прыехалі на месца, падман ускрыўся. Цяпер фэйкаваму пацярпеламу пагражае адміністратыўка за ілжывы выклік міліцыі і штраф да 15 базавых. А ў Лідзе хлопец заляцаўся да дзяўчыны. І дазаляцаўся аж да крыміналкі. 24-гадовы хлопец вырашыў проста на вуліцы пазнаёміцца з нейкай прыгажуняй і зрабіў ёй камплімент. Дзяўчына падзякавала, але паведаміла, што спяшаецца і спыняцца не стала. Хлопец пайшоў за ёй і ў двары пачаў хапаць дзяўчыну за 5-ю кропку, а таксама казаць ёй нешта пра каханне. Нешта не спрацавала. Дзяўчына вырвалася, збегла і пазваніла ў міліцыю. Вынік для Дон Жуана сумны. Затрыманне і крымінальная справа за хуліганства. Цяпер яму пагражае да 3 гадоў калоніі. Працягваюцца і палітычныя затрыманні. Так, прыбіральшчыцу мазырскага нафтаперапрацоўчага завода схапілі проста на працы. Жанчына раней запісывала відэо ў тык-току, дзе крытыкавала дзеянні дырэктара ААТ «Мазырсоль» Уладзіміра Дворніка. Згодна з ролікам, напярэдадні ён звольніў адразу некалькіх работнікаў.
ім нібыта не працягнулі кантракты з-за частых выхадаў на бальнічны. Вядома, што пасля затрымання жанчыну звольнілі. Пра далейшы яе лёс пакуль інфармацыі няма. А жыхарку Гомеля Жанну Волкаву затрымалі ў школе, куды жанчына прыйшла на сустрэчу з настаўніцай сваіх дзяцей. Цяпер Волкава знаходзіцца ў СІЗА. Яе вінавацяць у распальванні варожасці, а гэта да 5 гадоў калоніі. Што канкрэтна стала прычынай крыміналкі, не паведамляецца. Тым часам лёс Віктара Бабарыкі па-ранейшаму невядомы. Сваякі спрабуюць яго адшукаць, але атрымліваюць супярэчлівую інфармацыю. У мінскім СІЗА на Валадарскага адказваюць, што палітвязня там няма. Адначасова некаму з валанцёраў заявілі, што Бабарыка знаходзіцца ў Калядзічах. Гэта новы турэмны шпіталь. А праваабаронцы са спасылкай на інфармацыю ад былога вязня, які адбываў тэрмін у Наваполацку, кажуць, што Бабарыка больш не прыпісаны да атраду, у якім знаходзіўся да бальніцы. Але дзе палітык, у якім ён стане і што дакладна стала прычынай шпіталізацыі, невядома. Ніякіх фота і відэа з Бабарыкам прапагандысты таксама не паказваюць. У Беларусі нейкае дзіўнае нашэсце ласёў. У Мінску лось купаўся ў сляпянскай воднай сістэме. А яшчэ адзін бегаў па вуліцах. Заўважылі лася і ў Гомелі, таксама проста на гарадскіх вуліцах. А ў Слаўгарадскім раёне, гэта Магілёўшчына, праз лася загінуў чалавек. Жывёла раптоўна выскачыла на трасу, і ў яе урэзаўся аўтамабіль, які затым вылеціў у кювет. 34-гадовы пасажыр машыны загінуў на месцы. Ён не быў прышпілены рамянём бяспекі. Вось такія навіны. Подписывайтеся, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.